Маршруткі пад асаблівы кантроль, прафілактычнае мерапрыемства, якое накіравана на прадухіленне парушэнняў заканадаўства перавозчыкамі пасажыраў маршрутнымі транспартнымі сродкамі, правядзе ДАІ Мінскай вобласці на дарогах сталічнага рэгіёну. З 15 па 18 чэрвеня супрацоўнікі ДАІ нададуць павышаную увагу эксплуатацыі няспраўнага транспарту, выяўленню парушэнняў правілаў манеўравання і абгону, а таксама перавышэння ўстаноўленай хуткасці і праезду на забараняльны сігнал святлафора. На асаблівым кантролі і спыненні правапарушэнняў пры перавозцы пасажыраў, не прышпіленых рамнямі бяспекі, у тым ліку з перавышэннем колькасці пасадачных месцаў. За 5 месяцаў у Салігорскім раёне зафіксавана 95 парушэнняў ПДР вадзіцелямі маршрутных транспартных сродкаў. За адзін дзень прафілактычнага мерапрыемства 9 парушэнняў правілаў дарожнага руху. В ходе данного мероприятия сотрудниками отдела ГАИ совместно с представителями транспортной инспекции проводятся рейды, направленные на безопасные перевозки пассажиров. Изучается техническое состояние автобусов и контроль соблюдения правил дорожного движения, а также иных актов законодательства в области дорожного движения. С начала года инспекторами дорожно-патрульной службы пресечено более 100 нарушений правил дорожного движения водителями маршрутных транспортных средств. Наиболее распространенное нарушение – это игнорирование ремней безопасности водителями, а также использование мобильными телефонами во время движения.